Надвор'е на тэрыторыі Беларусі ў сераду 3 лютага будзе знаходзіцца пад уплывам франтальных падзелаў. Увага! Прагназуецца аранжавы ўзровень небяспекі. У многіх раёнах чакаецца галалёд. На дарогах галалёдзіца. У Брэсце часам невялікія ападкі. Дождж уначы -2, удзень 3 вышэй за 0. У Гродні снег, мокры снег, уначы 3 градусы марозу, удзень 2 цяпла. У Віцебску ўначы невялікі снег, слабы туман, 8 градусаў марозу, удзень мокры снег, каля 0. У Магілёве ўначы невялікі кароткачасовы снег, слабы туман, -9. Удзень снег, мокры снег, 1 вышэй за 0. У Гомелі ўначы без істотных ападкаў, 9 градусаў марозу, удзень мокры снег, 2 вышэй за 0. У Мінску снег, мокры снег, уначы -6. Удзень снег, які пераходзіць у дождж, 1 з плюсам. У бліжэйшыя дні ў сталіцы ў чацвер воблачна, часам снег, мокры снег, -2. У пятніцу 6 градусаў марозу, без істотных ападкаў. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве -3, Вільнюсе 1 з мінусам, Варшаве 3 вышэй за 0, Кіеве 2 цяпла. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы +12, Берліне 3 з плюсам, Вене 10 градусаў цяпла, Рыме +15.